аутентичний фольклорний гурт, який має цікаву назву, вони самі сміються з її, і вельми приємно, і має назву «Поваляки». По мясцовым гэта такі уже стары чалавек, але яшчэ які мае моцы жыць. Вот кажа, ідзе паваліцца, паднімецца і далей ідзе. Вот гэта і есть павалякі. Яны нясуць гэтую традыцыйную нашу культуру надалей. Здаецца, нічога такога незвычайнага этой жанчыны не робяць. Так же, як усе нараджалі дзяцей, хадзілі на працу, то ў калгас, то дзесьці яшчэ працаваў. І ўвесь час з імі была песня. І так здарылася, што гэта песня не простая, а гэтай вёскі. Настолькі глыбінная, настолькі сапраўдная, што ў 2008 годзе камісіяй пры Міністэрстве культуры мясцоваму спеўнаму стылю вёскі Обчын было нададзены ганаровы статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Гэта адзін з любанскіх гуртоў, іх у нас 3, якія захоўваюць традыцыйны спеўны стыль нашага краю. На жаль, сёння ўжо няма ў жывых адной з асноўных спявачак, хай на мяне астатнія не обижаются, Надзея Івановны Кукраш, старэйшай спявачкі, якая ведала просто безліч песен. Бывало так, што калі, напрыклад, песню завядзе Ольга Никифоровна, гэта песня ў 12 куплетаў. Калі яе завядзе Надзея Івановна, яна магла быць і 25, і даўжэй. І я хочу, чтобы у яе гонар прагучала адна з любімых маіх песень, якую яна любіла спяваць, весельная песня «Через сад да зялёненькі». Через сад да зелененький бежит конь да вороненький, низенький, да и бегает, наем коня въезжай, наем коня въезжай, подъем коня гуляй, подъем коня гуляй, шапочка зяй, а манечка даю садочку румяным веночку. Манечка, ты душа моя, ты рай нагонят мой, рада б я за перенячи не велеть батькой мать. Не слухай батьку родного, перай коня ворону. Через сад да зелененький бежит конь да вороненький. Гурт, конечно, был больше, их было вельмі шмат, але, на жаль, жанчыны пастарэлі, і не все сегодня добираются до вот гэтага места, и оно, вёска вельмі вялікая. Тут раскиданы поселки, прыкладна 15 километров то не збярэш, напэўна, все поселки, и всех спявачак у кучу. И настолькі яны прыгожа спявалі раней і спяваюць зараз, і заўжды застаецца такая сарамлівасць у іх голасе, заўжды так тихенько, потихонечку, нібы баючыся. Песня пачынаецца, а потым раскрываецца. Мне больш за ўсё падабаецца, калі не спяваюць просто дзе-небудзь сели на траве і запелі, калі гэта не канцэртная сітуацыя, такая звычайная. А сёння у нас незвычайная сітуацыя. Сёння мы тут адчыняем ахоўны знак гісторыка-культурнай каштоўнасці, які будзе ўсёй вёсцы, всяму свету і нашаму раёну нагадваць пра тое, што менавіта у гэтай вёсцы жыве аўтэнтычны фальклорны гурт, носьбіт спеўнага стылю. А вот адкрыць гэты знак, ганаровае права, мы нададзім, напэўна, салістцы гурта, без Ольгі Никифоровны. Амаль што нічога не будзе, калі запявала добры, тады і песня зычная. Пры нас Ольга Никифоровна, давайте пацягнем за гэты пояс. Што, для нас гэта ганарова, для ўсяго раёна, для ўсёй Беларусі, такі статус, і гэта менавіта вы дасягнули. І по гэтаму мы дадзім слово, прывітальнае слово, директору районного центра культуры Вячеславу Владимировичу Грищеннику. Добрый день. Сегодня приемная новина. Дякую вам, бабулі, за то, что зберегли, зберегаете, будете зберегать нашу белорусскую культуру.
Здоровья вам эмоций. Живите еще долго-долго, как радовали и внуков, и правнуков, и как ваші традиції, якими ви володієте, передалися ще на многие покоління. Ну і зараз саме приємне це посвячення, яке ми зараз уручимо вам на довгу пам'ять, щоб віддали і ваші внуки, і правнуки, і праправнуки. Посвячення видадено Галаї Зоні Нішипровні, удільниці автентичного фольклорного гурта «Поваляки», в тому, що вона є носителем місцевого пісенного стилю, виконання традиційних обрядових і позаобрядових пісень вёска Обчин Любанського району. Здоров'я вам, тримайте. Ну і такий подаруночок на пам'ять. Будь ласка. Так, посвячення видадено Драбуцька Ольгі Нечипоровні, гурт «Поваляки», вёска Обчин. Так, Ольга Нечипоровна Калиласка, тримайте. Останкова Ольга Івановна, так само тримайте посвячення. Дякую вам, що є. Так, Кукраш Марія Олександровна. Кукраш Марія Олександровна Калиласка, тримається ось. Да, посвященный Привальцевич Валентина Аркадьевна. Ну, приболела. Так, Кондратенко Нина Федоровна, делится аутентично гурта. Видите, причинение шкоды карается по закону. Так что у вас носбиты, кто посягнется на вас, сразу показываете, что причинение шкоды все. Так, Кукраш Мария Александровна. Это повезем, наверное, да? Пожарыцкая Мария Антоновна. Еремейчик Людмила. Не могу. Таньковская. Есть у нас Наталья. Ходи сюда, Наталья. Таньковская Наталья Александровна. Я выписана министром культуры района. Вручается посвящение, аплодисментами вас Она у нас ходила. фольклорных Стану гурт здоровья, «Поваляки». просто она не смогла прийти потом. Она уже выздоровела. Тримайте ось це посвящення. Подарунок, здоров'я вам, коллега Ганна Васильевна. Нема, она уже приехала. Ну і Ніна Михайловна. Отримовує. Ніна Михайловна, тримайте. Видите, мы такие посвящения уже уручали у Явинскую, там бабули сразу сказали, читайте. Кукраш Мария Александровна, причинение шкоды карается по закону. На вот, коли мужик задрал руку, можете сразу сказать, дороженьки, Министерство культуры меня не обороняет. Ну и у подяку за такі гонорові Калиласка пісні. Ой, я маю чорні брови, маю карі очі. Чому ж мені, мой миленький, любити не хоче? Чому ж мені, мой миленький, любити не хоче? Коли хочешь, девчиночка, как тебе любить.
Сьогодні ми представник обласного центру народної творчості Алена Ігоровна Тиханчук, головний спеціаліст по фольклору Ужої Мінської області. Скажи, ласка, слово. Я маю великий подвиг присутнічати під час відкриття пам'ятної житті навіть об'єкту нематеріальної культурної спадщини. Звісно, не такі буквально може бути спеціаліст, але от я бачу попершиню ось і тому ось я вельми задоволена такою нагодою. Ось, так само у мене є доручення. Я хотіла виказати офіційну подяку Достанко Ользі Івановні, удільниці 6-го республіканського етнографічного концерту фольклор етнографічної вивіски за збереження і популяризацію культурної спадщини Білорусі. Правда, концерт пройшов у 2010 році, але ви І этой песни хвалюють, вони їм зрозуміли, вони їм родні. И то, что вы несете, вот ваши вышиваночки, ваши песни, ваши твары, это то, что еще Божие на земле заховалось, и то еще, что может человеку некое світло на душу пролить, и открыть світло, и дать світло. Так что великий вам дякую, тому что спевают и мои дети ваши песни, и мои девчаты, и студенты в университете культуры спевают ваши песни. Так что дай Бог вам здоровья, дай Бог вам дальше и силы, и настрою, и жадания нести песни, а мы будем завсёды рады и счастливы чуть вас. Будемо утікати і ще протягнемо.